Выстава ў нацыянальнай бібліятэцы сама па сабе ўнікальная. На ёй прадстаўлены кнігі з кабінета і бібліятэкі Уладзіміра Караткевіча. Дарэчы, яны ніколі не былі паказаны на выставах. Такія эксклюзіўныя рэчы прадаставіла сям'я пляменніцы класіка Алены Сінкевіч. Усяго на выставе каля 40 прадметаў. На экспазіцыі можна ўбачыць і старажытныя кнігі з калекцыі айчыннага пісьменніка. Іх перадаў са сваіх фондаў Дзяржаўны музей гісторыі беларускай літаратуры. Адна з іх – гісторыя беларускай крыўскай кнігі. Сама выстава падзелена на 3 блокі. Асноўнае месца на экспазіцыі нададзена экслібрысам, розным кніжным знакам, падабраным для пэўных выданняў. Большасць з іх зроблена самім Караткевічам, але можна ўбачыць і экслібрысы, створаныя для пісьменніка такімі мастакамі, як Іосіф Капелян, Уладзімір Басалыга, Мікола Купава і іншымі. На выявах постаці беларускай культуры Францыск Скарына і Мікола Гусоўскі, а таксама улюбёныя аўтарам Ветразі. Можна ўбачыць пячатку і клішэ, яны размешчаны на старонках выданняў. У экспазіцыі аўтографы родных, таварышаў, настаўнікаў, літаратурных прататыпаў, творцаў, але ж ёсць і жартаўлівы самому сабе. Выстава з кніг Уладзіміра Караткевіча будзе працаваць да 17 студзеня ў музеі кнігі Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі.